Україна чотирьох мораў. У Мінску культуру каларытнай Турцыі прэзентуюць у гэтыя дні. Упершыню паказ усходняй моды, майстар-класы па дэкаратыўным роспісе золатам. З традыцыямі ўсходу можна пазнаёміцца да канца тыдня ў сталічнай галерэі Міхаіла Савіцкага. Праз фотаздымкі можна прагуляцца па вуліцах Стамбула. Тут жа прапаноўваюць паслухаць эксклюзіўнае гучанне піяніна Асманскай імперыі і духавога Ная. У минулым годзе у Турцыі праходзілі дні культуры Беларусі, і нам вельмі прыемна, што сёння мы прыехалі да вас. Прычым за гэты тыдзень зможам паказаць толькі частку нашай культуры, таму што ў свой час на нашай тэрыторыі жылі 22 цывілізацыі, і кожная паўплывала на традыцыі. Дні культуры Турцыі ў Беларусі працягнуцца да канца тыдня. Сёння ў філармоніі ўрачыстае адкрыццё. Опернае творы нацыянальнае танцы і дэфіле ў традыцыйным адзенні. У сераду Турцыю прымае маладзечна.